Я дагэтуль не магу зразумець, чаму яго затрымалі. Мне здаецца, што я гляджу нейкі кепскі сон. Йока Йошида ўжо 9-й раз прылятае ў Менск з Японіі. У той самы аэрапорт, дзе 15 жніўня 2016 году затрымалі яе сына, японскага мастака Дайчы Йошида. Да таго сям'я Йошида нічога не ведала пра Беларусь. Тое, што здарылася з імі ў гэтай краіне, Йока называе адным словам – драма. Гэтым разам Йока і яе старэйшы сын Сэя прыляцелі на доўгатэрміновае спатканне з Дайчы ў калоніі ў Віцебскай вобласці. Я была шакаваная, калі першы раз пабачыла яго пасля затрымання. Ён звычайна вельмі усмешлівы, а тут сядзеў і, здавалася, забыў, як пасміхацца. Прыгнешаны, замкнёны, зусім іншы Дайчы. Дайчы малюе ў стылі знакамітых японскіх коміксаў манга. У 2016-м яго чарговы раз запрасілі на летні фестываль у Адэсу. Каб вярнуцца да хаты, ён купіў квіток Кіеў-Токіо з транзітнымі перасадкамі ў Менску і Абу-Дабі. А перад вяртаннем набыў у кіеўскай ліцэнзаванай краме часткі гістарычнай зброі. Як пазней абвесціць супрацоўніца транспартнай пракуратуры Беларусі, 10 замкоў і 4 ствольныя коробкі да вінтовак Мосіна розных гадоў. Маці кажа, што гэта мадэлі для ягоных малюнкаў. Мы не бачылі гэтых рэчаў, але адвакат паказваў нам здымкі. Яны выглядаюць дакладна, як тыя дэталі, якія ёсць у яго дома, валяюцца ў ягоным пакоі ў скрынках. У Японіі шмат крамаў, у якіх прадаюцца такія часткі зброі. Іх набываюць для гульняў як хоббі. Іх свабодна можна набываць, яны ж не сапраўдныя. Шмат таксама антыкварнай зброі ў вольным продажы. Следчыму на судзе Дайчы распавёў, што супрацоўнікі службы бяспекі кіеўскага аэрапорту Жуляны праверылі ягоны багаж і нават зрабілі фотаздымкі. Усе часткі зброі знаходзіліся ў зарэгістраваным багажы, які Дайчы меўся атрымаць у Токіё, калі ўсе пералёты завершацца. У Кіеве Дайчы далі дазвол на вылет. Авіякампанія «Белавія», якая выконвала рэйс да Менску, прапусціла яго на борт. Але ў транзітнай зоне Менскага аэрапорту Дайчы затрымалі за незаконнае перамяшчэнне агнястрэльнай зброі. Яму не адразу патлумачылі, чаму ён затрыманы. Ён доўгі час не ведаў, і гэтае няведанне яго моцна прыгнятала. І прысуд, і ўсе дакументы, якія ён атрымлівае заўжды толькі па-расейску. Таму мы думаем, што ён не цалкам разумее, што адбываецца. Год пакуль ішло следства, Дайчы трымалі ў розных следчых ізалятарах. Найцяжэйшы момант быў, калі яго з Менску перавялі ў жодзінскую турму. Ён быў у такім стане, што нават хацеў скончыць жыццё самагубствам. Ад усяго жаху, што з ім адбываецца, ад умоваў, у якіх ён знаходзіцца. Але ў камеры быў чалавек, які гэта заўважыў і спыніў яго. Пасля яго зноў вярнулі ў Менск, але ён скардзіўся, што ў яго ўвесь час мяняецца ціск. У Менску яму сталі даваць нейкія прэпараты, пасля якіх ён увесь час спаў і мала пра што думаў. Суд над Дайчы адбыўся ў красавіку 2017-го. Калі суд скончыўся, мы з сынам глядзелі адзін на аднаго абсалютна агаломшаныя. Як гэта? Як так атрымалася? Чаму такі прысуд? Паводле законаў Беларусі, Дайчы Йошида атрымаў 4,5 гады зняволення у калоніі ўзмоцненага рэжыму. Сям'я прывезла для Дайчы як найбольш японскай ежы, якую ён любіць, і новыя акуляры. У Дайчы вельмі кепскі зрок, але акуляры забралі яшчэ ў аэрапорце. Год у беларускіх турмах ён правёў без іх. Калі ў калоніі акуляры вярнулі, яны былі настолькі падрапаныя, што імі немагчыма карыстацца. Ён атрымаў дазвол на пасадку і паляцеў далей. Так робяць усе пасажыры. Каму цяпер давяраць? Хто цяпер вінаваты ў тым, што яго выпусцілі з аэрапорту Кіева?
Ну давайте я сейчас у родственника-охотника возьму пару патронов в карман и поеду отдыхать в Турцию. И в турецком аэропорту меня остановят. Что со мной будет в Турции? Примерно то же, что и с японцем в Минске, если не хуже. Беларускі адвакат Даічы кажа, што асудзіць чалавека па такіх артыкулах можна толькі тады, калі той разумее, што ён робіць. Даічы не служыў у войску і не разбіраецца ў зброі. Ён не ведаў, што часткі зброі, якія ён набыў у легальнай краме, можна выкарыстоўваць. Хаця яны розныя, і нават калі скласці іх усе разам, немагчыма атрымаць баяздольную прыладу. Усе яны, дарэчы, вырабленыя да 1945 году. Папраўчую калонію нумар 3 у пасёлку Віцьба Віцебскай вобласці пабудавалі ў савецкія часы. У 1985 годзе на хвалі гарбачоўскага указу аб барацьбе з п'янствам. Спачатку гэта быў лячэбна-працоўны прафілакторый. Калонія тут з 2005-го. У сярэдзіне лютага Вярхоўны суд Беларусі адмовіў у апеляцыі па маёй справе. Я зусім не здзівіўся, бо калі я глядзеў канал крымінальнай хронікі Зоны Х, я ўяўляў, наколькі яны безадказныя. Я не думаю, што беларускі суд прымае абгрунтаваныя рашэнні, а ў міліцыі ёсць сапраўдная справядлівасць. Я больш не магу заставацца ў турме. Я прабыў у турме 1 год і 7 месяцаў, і я ўжо сыты па горла знаходжаннем тут. У нас былі раней кароткія спатканні, але заўсёды праз шкло. Праз 1,5 году я змагла да яго дакрануцца, абняць яго. Гэта не перадаць словамі. Я не бачыў яго больш за 2 гады. Вядома, мне было вельмі радасна яго бачыць. Некалькі разоў чуў яго праз тэлефон. Здзівіўся, што ў яго вельмі кароткая стрыжка. Зусім інакш выглядае. Гэты партрэт Даічы старэйшы брат Сэя намаляваў за час спаткання. Найбольш сям'ю турбуе ягонае здароўе. У яго праблемы з ціскам, нядаўна ён страціў прытомнасць і перад спатканнем 10 дзён правёў на шпітальным ложку. Адміністрацыя калоніі, распавядаюць Йока і Сэя, паставілася да іх ветліва. Даічы на абавязковую для беларускіх зняволеных працу не ходзіць, бо не разумее расійскай мовы, але малюе для насцен газеты і нават удзельнічаў у нейкім конкурсе. Вы можаце сабе ўявіць, колькі нявінных людзей знаходзіцца ў турме? Я ведаю шмат людзей, якія не разумеюць, чаму яны ў турме. Я быў такім самым, як яны, калі мяне пасадзілі. Гэтыя дзеянні незаконныя. Гэта амаль тое самае, што выкраданне людзей. У Вярхоўным судзе ўжо адмовіліся пераглядаць справу Даічы. Ягоны прысуд беларуская дзяржава лічыць справядлівым. Сям'я Ёшыда звярнулася з лістом асабіста да кіраўніка Беларусі Аляксандра Лукашэнкі. А цяпер уявіце сабе маладога японскага мастака, які спакойна сядае ў самалёт, каб прыляцець да хаты. У незнаёмай краіне яго затрымліваюць і саджаюць у турму. Ён не ведае расійскай мовы, на якой размаўляюць следчыя, і не можа прачытаць дакументаў, якія яму выдаюць. Ён амаль нічога не бачыць без акуляраў і не разумее, за што з ім так абыходзяцца. Усе вельмі здзіўляюцца, няўжо ў гэтай краіне так страшна. Асабліва хвалююцца блізкія сябры, якія з малых гадоў ведаюць нашых дзяцей. Яны адмаўляюцца верыць, што такое можа адбыцца ў міжнародных аэрапортах. Чалавек атрымлівае дазвол і спакойна сядае ў самалёт, і раптам яго арыштоўваюць. Ён увесь час кажа адно: я не разумею, чаму я тут, я не разумею, за што.